прачыстае пастраендзе і марш прадстаўнікоў розных падраздзяленняў правахоўных органаў прынёмаскага краю святочное мерапрыемства прамеркаваная да надыходзячыга дня беларускай міліцыі прайшло ў грудні на самправядзення рачыстага мітынгу па традыцыі стаў пляц каля ўправлення унутраных спраў аваканкама напярэда дні професійнага свята праваходца у якой у нашай краіне адзначаецца ча четверт сакавіка были адзначаны лепшыя супрацоўнікі ты хто вызначыўся па службе чакалі граматы лісты падзяйкі юбилейны уззнагароды до 105 гадавіны беларускай міліцыі як прогучала пад часу рачыстасці прынёванскія правогодцы достойна выконваюць свае службовыя абавязки а нязменным прыярытэтам для гродзенскай мілі і ў святы і ў будні застаецца абарона законных правоў грамадзян, забеспячэнне паўпарадку і падтрыманне спакойнай сітуацыі ў рэгіёне.